Витаю! Ты на канале Подмурки Бобруйска. Меня зовут Сэм, и сегодня я расскажу тебе докладно про одно з самых культавых месцаў нашага горада для розных пакаленняў. Гарадскі парк культуры і адпачынку. У гэтым выпуску ты даведаешся, чаму ў парк не дазвалялі хадзіць дзецям з габрэйскіх сем'яў, які парк лічыўся галоўным у гараджан да сярэдзіны 20-го стагоддзя, як тут з'явіліся азёры, хто яны, сённяшнія наведнікі парка, дзеля чаго сюды прыходзяць, што падабаецца гараджанам у парку, а што не, якія ідэі ёсць у бабруйцаў наконт паляпшэння парка, як распіярыць помнік Дуніну Марцынкевічу. Таксама раскажу табе пра прыклад нашых суседзяў, як звычайны постсавецкі парк можна пераўтварыць у месца сілы. А цяпер глядзі і слухай. Толькі спачатку трошкі гісторыі. Бабруйцы старэйшага пакалення падзяліліся з намі сваімі ўспамінамі пра тое, што ў часы іх дзяцінства дзецям з габрэйскіх сем'яў нагул не тое, каб дазвалялі прыходзіць у парк. Чаму? Адказ просты. Да 1876 года тут былі габрэйскія могілкі. Яны былі перанесеныя, калі чыноўнікі вырашылі разбудаваць жылы сектар. Так і зрабілі. А на калішнім месцы пахавання паўсталі прыватныя дамы. Дарэчы, мацэвы, каменныя надмагіллі, краязнаўцы знаходзілі яшчэ пару год таму і перадавалі равіну. А галоўным гарадскім паркам да сярэдзіны 20-го стагоддзя быў сад саматужнікаў. Сёння ён вядомы як дзіцячы парк. Сённяшні парк культуры і адпачынку пачалі будаваць толькі ў другой палове 20-го стагоддзя. Жыхароў прыватнага сектара перасялілі ў шматкватэрныя дамы, а дрэвы пакінулі і дадалі да іх яшчэ 30 сартоў розных дрэваў. Таму сёння тут можна пабачыць і грэцкі арэх, і каштаны, і бярозы з ліпамі. А афіцыйнае адкрыццё парка адбылося ў 1966 годзе. Яшчэ адна адметнасць парка – возера за кінатэатрам «Мір». Яго называюць Копанка. А наагул так у Беларусі завуць любое штучнае азерцо. Гэта адзін з двух кар'ераў разам з шаманкай належалі цагельнай фабрыцы братоў Зэлмана і Галі Пружынінах. Акурат гэтая фабрыка і суседнічала з могілкамі. Бабруйцы прыгадваюць, што ў 70-е і 80-е мясцовыя дзеці у Копанцы купаліся, але цяпер возера непрыдатнае для водных працэдур, хаця тут усё яшчэ можна заўважыць качак, а часам і рыбакоў. Яшчэ нядаўна ў парку было кола аглядаў, а таксама калісьці тут была клетка, месца, дзе людзі тусілі і знаёміліся, але часам там адбываліся цікавыя разборкі, якія скончваліся часам трагічна. Для большасці ж бабруйцаў парк – гэта месца добрых успамінаў. Пра дзяцінства, шпацыры з роднымі, першыя спатканні і тусоўкі з сябрамі. Сёння гарадскі парк – гэта вялікая тэрыторыя з дрэвамі, клумбамі, фантанамі і возерам. Першапачаткова яна складала 22 гектара, але ў нулявых ладны кавалак парку адціснулі пад будоўлю элітнага дома. Тут ёсць атракцыёны, цір, аўтадром, кінатэатр «Мір», кавярня, сцэна пад адкрытым небам з танцавальнай пляцоўкай «Кветка», вяровачны гарадок, спартовая і дзіцячыя пляцоўкі. Летам працуе пракат, выязныя кропкі з ежай і цацкамі. Мы вырашылі даведацца у бабруйцаў, ці падабаецца ім парк у сённяшнім выглядзе, ці хочуць яны штосьці змяніць у ім. І вось што мы даведаліся. У апытанні паўдзельнічалі 126 бабруйцаў. Большасць з іх, 113, жывуць сёння ў нашым горадзе. Таксама мы запыталіся, як часта бабруйцы наведваюць парк. І вось якія адказы атрымалі. Бабруйцы расказалі, з якой мэтай наведваюць парк. Прадказальна большасць 60 апытаных прыходзяць дзеля атракцыёнаў.
Па ўсім відаць, гараджанам вельмі не хапае зялёных зонаў у горадзе, бо 53 чалавекі выказаліся пра назіранне за прыродай, шпацыры вакол возера і кармленне качак. Дарэчы, хачу скарыстацца момантам і нагадаць табе, чым можна, а чым нельга частаваць гэтых птушак, каб яны заставаліся жывымі і здаровымі. Стаў на паўзу і чытай. Але вернемся да нашага апытання. Трэці па папулярнасці адказ, для чаго людзі прыходзяць у парк, гэта пасядзець на лавачках. Такі адказ мы атрымалі ад 52 чалавек. І столькі ж чалавек прыходзяць у парк гуляць з дзецьмі. Астатнія прыходзяць у парк дзеля фестываляў, фантанаў, сустрэцца з сябрамі, схадзіць у кінатэатр, кавярню, зрабіць фота, заняцца спортам і нават выгуляць сабаку. Хаця афіцыйна гэта забаронена. Калі акцэнтаваць увагу на найбольш папулярных варыянтах, атрымліваецца, што бабруйцаў больш за ўсё вабіць куточак з вадой, дрэвамі і кветкамі, а таксама магчымасць пасядзець на утульных лавачках. Здавалася б, усё, што трэба, тут ужо ёсць. Але нечага, каб парк стаў месцам прыцягнення і сілы, усё ж не хапае. Чаго? Нам адкажуць самі бабруйцы. Спачатку мы паразважалі, а чаго нам самім не хапае ў парку, і прапанавалі бабруйцам абраць блізкія ім варыянты. Самы папулярны запыт, які абралі 105 чалавек, гэта каб пачысцілі возера і зладзілі там зону адпачынку. Напэўна, акрамя прыроды і зеляніны, месцічам не хапае рамантыкі, бо 81 голас быў аддадзены за з'яўленне летняга кінатэатра пад адкрытым небам. Сучасных атракцыёнаў хочуць 75 апытаных, а фэстаў ды імпрэзаў для моладзі 50. Адметна, што гэты варыянт абралі людзі старэйшага пакалення. Як мы адзначалі раней, шмат бабруйцаў прыходзяць у парк дзеля адпачынку на лавачках. Таму 50 з апытаных адзначылі, што было б добра, каб лавачкі былі не толькі паабапал алеек, але і сярод дрэваў. Таксама бабруйцам не хапае харчовых кропак з разнастайнай ежай, а таксама больш цікавага азелянення і кветак. Вядома, найбольш цікавыя варыянты тыя, што агучваюць самі жыхары горада. І тут ужо мы атрымалі безліч файных прапановаў, якія сапраўды маглі б зрабіць парк лепей. Што праўда, многія з іх патрабуюць значнага фінансавання. Пачнем з таго, што не цяжка рэалізаваць. Каб лісце не прыбіралі так хутка, і траву таксама не касілі, як толькі яна паднялася. Больш утульных прыродных куткоў. Сцежка, па якой можна хадзіць басанож. Хочацца, каб вакол возера зрабілі міні-набережную з лавачкамі, прыгожымі кустарнікамі. Вельмі шмат водгукаў тычыліся дарожак у парку. Амаль усе ўдзельнікі адзначылі іх кепскі стан, асабліва ў зоне фантанаў. Таксама, як адзначаюць бабруйцы, аднаўлення патрабуюць і самі фантаны. Вось яшчэ некалькі прапановаў ад бабруйцаў. Было б файна, калі б там раслі пладовыя дрэвы. Была магчымая арэнда лежакоў, гамакоў. У кінатэатры можа працаваць сувенірная кропка, каб была магчымасць арганізоўваць прыватныя кінапрагляды аўтарскага кіно. У самім парку можна было б ладзіць квесты. Каб пачысцілі возера, але не перагружалі зонамі адпачынку. Зрабіць вакол возера невялікую сцяжынку, клумбы з прыгожымі кветкамі, а не агеньчыкамі і самымі таннымі кветкамі. А вось гэтыя танныя кветкі рандомна рассыпаць сярод дрэваў, няхай будуць яркія плямы. Плітку пакласці акуратна, прывесці ў парадак фантаны. Фудкорты можна і за межамі парку на Энгельса размесціць. Дадаць яшчэ 1-2 атракцыёны, зрабіць фотазоны. Не хапае рок-канцэртаў. Некалькі чалавек напісалі нам, што мараць пра вяртанне кола аглядаў. Аднавіць фантаны, частку іх прыбраць і замяніць на клумбы, ці зрабіць сажалку з рыбамі або качкамі. Ёсць шмат вольнай прасторы, трэба дазволіць людзям адпачываць там.
лавачкі, альтанкі, месцы, дзе можна смажыць шашлык. Усталяваць больш спартовых трэнажораў. Зрабіць квест-зоны. У зімовы час у горку з пракатам інвентара, летам на возеры катамараны. Аніматараў, хоць бы па выхадных для арганізацыі гульняў з дзецьмі. Для дарослых можна праводзіць таксама танцы або гімнастыку цыгун, як у Кітаі, або славянскую гімнастыку, больш забаў. Можна адчыніць у парку зоокавярню. Было б файна, калі б у парк можна было прыходзіць з сабакам. Шэрагі для рамеснікаў, інфармацыю пра птушак, якія там водзяцца, што было на гэтым месцы раней, гістарычныя факты, можа нават неяк крэатыўна аформленыя пра Бабруйск. Ці адгукаецца нешта з пералічанага табе? Пішы ў каментарах. Вельмі шмат адказаў было звязана з жаданнем пабачыць у парку больш якасны і разнастайны фудкорт, а таксама месца з добрай кавай. Бабруйцам хочацца, каб тут удзялялі ўвагу раслінам, а таксама дадалі арт-аб'екты ад мясцовых мастакоў, ладзілі выставы, у тым ліку дзіцячыя. Былі прапановы разбіць парк на тэматычныя зоны і нават усталяваць кардонныя скульптуры мясцовых славутасцей. Шмат прапановаў тычылася альтанак, якіх тут не хапае, столікаў для перакусаў ці пікнікоў, гамакоў, крэслаў і фотазонаў. Асобнае пытанне – адсутнасць сучаснай прыбіральні, падыходзячай для людзей з інваліднасцю. Пры гэтым ужо існуючую наагул цяжка знайсці. Некаторыя з бабруйцаў сказалі, што нават не ведалі, што яна ёсць. А ўнутры, як адзначылі апытаныя, што ўсё ж знайшлі яе, няма туалетнай паперы і непрыемны пах. Таксама гараджане заўважылі, што ў парку ёсць дзіцячыя атракцыёны і пляцоўкі, але няма адмысловых пакояў, дзе дзіця можна пакарміць ці змяніць падгузнік. Удзельнікі апытанкі мараць пра сучасныя атракцыёны, а старыя пафарбаваць у нейкія больш прыемныя светлыя колеры. Самым набалелым пытаннем бабруйцы назвалі неабходнасць больш яркага асвятлення ў цёмны час, асабліва ў зоне возера. Цёмна, змрочна, не ведаеш, куды звярнуцца, калі раптам што здарыцца, заўважыў хтосьці. А вось як удзельнікі апытання ацэнілі бяспеку парка па 10-бальнай шкале. Акрамя асвятлення, бабруйцы адзначылі, што ў парку бывае шмат п'яных людзей і агрэсіўных кампаній. Былі прапановы усталяваць камеры відэаназірання. Але тут варта адзначыць, што шыльды з камерамі ў парку ёсць. Але ці вядзецца відэаназіранне і менавіта дзе, невядома. Таксама да пытанняў бяспекі бабруйцы зноў узнялі праблему кепскіх дарожак. На іх можна ўпасці. Пры гэтым, як адзначылі ўдзельнікі, хуткай дапамозе ў парк заехаць даволі складана. Сярод іншых праблем назвалі кепскае транспартнае спалучэнне некаторых раёнаў, у прыватнасці Фандаку, з гарадскім паркам. Некаторым з апытаных не хапае сметніц, перашкаджаюць сабакі. А дакладней тое, што ўладальнікі за імі не прыбіраюць. У парку няма фантанчыкаў з бясплатнай вадой, што даволі актуальна ў гарачае надвор'е. Яшчэ адзін важны момант. У парку недзе памыць рукі. Калі не лічыць фантаны, вядома. Але яны ж і не для гэтага зробленыя, праўда? Бабруйцы прапануюць зрабіць закрытую пляцоўку для дзяцей, каб яны былі больш абароненыя падчас гульняў. Наракаюць на доўгія чэргі да атракцыёнаў у святочныя дні, а таксама на немагчымасць разлічыцца ў касах карткамі. А ты ведаеш, што ў парку паміж кінатэатрам і фантанамі стаіць помнік Вінсенту Дуніну Марцынкевічу. Прычым з'явіўся ён там яшчэ восенню 2008 года.
што, мне падаецца, яшчэ больш здзівіць гледачоў. Адкрыццё прымеркавалі да 200-годдзя з дня нараджэння пісьменніка. Цырымонія прайшла ў межах праграмы тады яшчэ міжнароднага фестывалю нацыянальнай драматургіі Дуніна Марцінкевіча. Пастамент выкананы ў выглядзе тэатральнай занавесы. На ім, даволі высока ад зямлі, усталяваны бронзавы бюст драматурга. Аўтары помніка – скульптары Леў і Сергей Гумілеўскія. Магчыма, прычына, па якой помнік не заўважаюць, акурат у яго вышыні. Разглядзець бюст у дэталях амаль немагчыма, а для неабазнаных, магчыма, і ўвогуле незразумела, хто гэта і што тут робіць. Вельмі паказальныя адказы апытаных намі бабруйцаў. Некаторыя з іх наогул лічаць, што гэтая тэма не вартая ўвагі. Мы запыталіся, што ўдзельнікі могуць прапанаваць, каб распіярыць помнік, і вось якія адказы мы атрымалі. Было б прыкольна ладзіць тэматычныя квесты. Яшчэ можна было б дадаць інтэрактыву ці больш інфармацыі пра яго і помнік. Нейкія цікавыя аб'екты пра яго схаваць у парку, каб можна было гуляць, шукаць і знаёміцца з жыццём гэтага таленавітага бабруйца. Назваць парк у яго гонар і рабіць летам фестываль пад адкрытым небам. Можна ставіць спектаклі, праводзіць выставы, зрабіць гістарычнае лазернае шоу з жыцця Вінцэнта. Паставіць там тумбу з афішамі тэатра. Зрабіць падсветку помніка. Кавярню адкрыць у яго гонар. У будынку кінатэатра можна было б зрабіць невялікі інтэрактыўны музей. Ладзіць штогод у парку Дунін-фэст з квестам, як калісь рабіў Мікіта Суботкін у тайм-клубе. Вырабіць мерч, а для помніка прыдумаць традыцыю. Напрыклад, абысці яго 3 разы на шчасце, ці пацалавацца пад ім, ці прызначыць пад ім спатканне і гэтак далей. Паставіць побач лавачкі з шыльдачкамі-цытатамі з п'ес, паліцы з кнігамі, перадай іншаму, кропку QR-код. Праводзіць лекцыю з экскурсаводам у выходныя дні ў пэўныя гадзіны. Правесці касцюміраваны фестываль. Усталяваць побач лавачку ў выглядзе кнігі. Некалькі адказаў былі песімістычнымі. Напрыклад, адзін з апытаных, адзначым, што яму менш за 18 год, сказаў: гэта амаль нерэальна. Сучаснай моладзі ў большасці сваёй нецікавая тэма мастацтва, гісторыі, літаратуры і да таго падобнага. Яшчэ адзін адказ. Ніяк. Моладзь нават не ведае, хто гэта. Трэба больш заняткаў літаратуры і беларускай мовы ў школе. У парку наогул даволі шмат цікавых манументаў, пра якія мала хто ведае. Алея лавак, цмок, які заняў другое месца ў конкурсе малых архітэктурных формаў, картынг, які не выкарыстоўваецца, закінуты падмурак. І гэта я не кажу пра гармату, фантаны і кінатэатр, у якім мінімальная наведвальнасць. Як мінімум праводзіць квесты, таму што гэта актуальна і прымушае думаць і цікавіцца. Заўважыў яшчэ адзін з удзельнікаў апытання. А вось самыя папулярныя адказы, якія прагучалі некалькі разоў. Упершыню чую, што там ёсць такі помнік. Дадаць статуі з героямі яго твораў. Нічога не трэба рабіць. Фотазоны з ім. Зрабіць QR-код з інфармацыяй і гайдам па бабруйску. А якія ідэі ёсць у цябе? Пішы ў каментарах. У чым асноўная праблема гарадскога парка? Сыходзячы з адказаў бабруйцаў, парку не хапае утульнасці, разнастайнага азелянення, магчымасці паляжаць на траве ці ў гамаку, перакусіць за столікам, штось убачыць і паўдзельнічаць у забавах кшталту квестаў ці экскурсій. Бо адпачынак – гэта не толькі атракцыёны і салодкая вата, гэта яшчэ і адчуванне бяспекі і камфорту, што вось тут я магу праехаць нават на інвалідным вазочку. Тут магу перапрануць дзіця, тут памыць рукі, а тут
зайсці ў прыбіральню і не клапаціцца, што ў мяне няма з сабой туалетнай паперы. Насамрэч, камфорт гарадскога парка, ён вось у такіх, здавалася б, дробязях, а не ў нечым манументальным і кіткім. Аказалася, што бабруйцы больш хочуць адпачываць вачамі. Каб у парку былі цікавыя зялёныя зоны, разнастайныя кветкі, у тым ліку пасярод дрэваў, каб была інфармацыя пра птушак, якія тут жывуць. Бо гэта ж таксама важны складнік адпачынку на прыродзе. Ці магчыма гэта зрабіць у парку, які быў збудаваны за савецкімі часамі? Прыклады іншых краінаў паказваюць, што так, усё магчыма. Напрыклад, у сталіцы суседняй з намі Літвы, Вільні, ёсць сад бернардынаў. Ён стары, заснаваны яшчэ ў 16 стагоддзі, але некалькі разоў яго выгляд і тэрытарыяльныя межы мяняліся, у залежнасці ад новых гаспадароў. У савецкія часы парк насіў назву Моладзевы і меў тыповы выгляд з помнікам Сталіну ды іншымі атрыбутамі. Некалькі год таму ён мала чым адрозніваўся ад стандартных паркаў тыпу лавачка дрэва. Але ў нулявых гадах з'явілася ідэя ўзнавіць яго знешні выгляд па старых планах, малюнках і фота. Так і зрабілі. І з 2013 года там паўстала месца, якое горача любяць як мясцовыя, так і турысты. Там ёсць столікі для гульні ў шахматы, зручныя для шпацыроў сцежкі, лавачкі, якія глядзяць на раку, а не толькі на сцежкі, утульныя зоны для пікнікоў, дзіцячыя пляцоўкі, агароджаны фудкорт, кавярні, сажалкі з качкамі. А галоўнае – разнастайнасць расліннага свету. Вясной тут вылазяць першыя рознакаляровыя крокусы, пасля нарцысы і тюльпаны, а пасля ўжо сад пачынае буяць рознымі фарбамі і пахамі ад стракотак да гартэніі. Ёсць адчуванне утульнасці і усведамлення таго, што гэта месца адпачынку. Але прыклады ўдалага аздаблення парку, вядома, ёсць і ў Беларусі. Прыгадаем хаця б Мосар, дзе ксёндз Юоза Збулька заклаў дэндрапарк і стварыў беларускі Версаль, які прыцягнуў у вёску шмат турыстаў. Святар на ўласным прыкладзе паказаў, як можна нават невялікімі сіламі зрабіць з маленькага куточка месца прыцягнення. Насамрэч, нават калі не глядзець на вопыт іншых краінаў і гарадоў, часам варта прыслухацца, а што ж хочуць самі жыхары горада. А ідэяў у бабруйцаў, як ты бачыш, вельмі шмат, і ўсе яны вельмі цікавыя і, што важна, ажыццявімыя, не штосьці з галіны фантастыкі. Маеш што сказаць на гэтую тэму? Пішы ў каментарах пад гэтым відэа. А гэта была Сэм, гэта канал Падмуркі Бабруйска. Падпісвайся, стаў падабайку, сачы за навінамі і пакуль!